Вітаю! Гэта медытацыі «Дыхай вольна» ад праекту Забізяпу. У першым сезоне мы разам з вами спрабуем асноўныя тэхнікі медытацыі. Наступныя некалькі хвілінаў мы з вами прысвецім клопату пра сябе. Паназіраем за сваімі пачуццямі і паспрабуем асэнсавана паназіраць за светам наўкол. Гэтая практыка трошкі незвычайная. Мы раім вам паспрабаваць выканаць яе падчас шпацыру. Абярыце зручнае для вас час і надвор'е. Апраніцеся камфортна. І давайце разам пойдзем на невялічкі шпацыр. Вельмі важна, каб месца для шпацыру было бяспечным. Таму што, назіраючы за сваімі пачуццямі, можна не звярнуць увагу, напрыклад, на дарожны рух і пацярпець. Раім для выканання гэтай практыкі абраць парк ці іншае ціхае месца, дзе вас нічога не будзе турбаваць. Таксама не абірайце месцы са складаным рэльефам, каб не пашкодзіць сабе. Спачатку, як заўсёды, мы трохі паслабімся і пазбавімся напружвання. Звярніце ўвагу на сваё цела. Адзначце для сябе, ці яно не напружанае, ці зручная ў вас пастава. Паслабце цягліцы стоп, галёнак і лытак. Паслабце сцёгны. Звярніце ўвагу на жывот. Паслабце прэс. Цягліцы грудзей. Шыю. Паслабце свае рукі, плечы, спіну. Цяпер звярніце ўвагу, ці не напружаная ў вас сківіца. Паслабце яе. Расцісніце зубы і паслабце твар цалкам. Паспрабуйце пазбавіць усё сваё цела напружвання. І трошкі падыхайце павольна, у сваім тэмпе. Цудоўна. А цяпер давайце пачнём наша невялічкае асэнсаванае падарожжа. Зрабіце першы крок і адзначце, што вы адчуваеце.
Звярніце ўвагу на тое, як вашыя стопы кранаюцца зямлі. Як вага цела пераносіцца на нагу. Адзначце, што ў гэты момант адбываецца ва ўсім целе. Як працуюць цягліцы, як змяняецца тэмп і глыбіня вашага дыхання. Зрабіце так некалькі крокаў. Пры гэтым намагайцеся сканцэнтравацца толькі на сваіх рухах і пачуццях. Дыхайце павольна, у сваім тэмпе. Паназірайце, як вашыя ногі датыкаюцца зямлі. Паназірайце за сваімі крокамі. Адзначце, якія яны. Вялікія ці маленькія, хуткія ці павольныя. Цудоўна. А цяпер давайце трошкі азірнёмся навокал. Што вы бачыце? Паспрабуйце адзначыць для сябе нешта новае і незвычайнае наўкол. Можа, гэта цікавая расліна ці яркая птушка. А можа, гэта незвычайны будынак ці воблака прыгожай формы. Паназірайце за асяроддзем. Паспрабуйце адзначыць для сябе як мага больш дэталяў. Паназірайце за тым, якія пачуцці і мыслі гэта ў вас выклікае. Паспрабуйце пабыць у моманце і падумаць толькі пра тое, што адбываецца цяпер. Цудоўна. А цяпер давайце паспрабуем паслухаць, што адбываецца наўкол. Магчыма, вам будзе патрэбна зняць слухаўкі. Таму ў гэтай частцы практыкі мы будзем рабіць доўгія паўзы. Адзначце, што вы чуеце.
Паспрабуйце назваць гэтыя гукі. Паназірайце, ці не чуеце вы нешта незвычайнае. Паспрабуйце асэнсаваць, якія пачуцці ў вас выклікаюць гэтыя гукі. Калі вашыя думкі адхіляюцца ад цяперашняга моманту, то гэта цалкам нармальна. Пахваліце сябе за уважлівасць і зноў вяртайцеся да практыкі. Цяпер давайце паназіраем за іншымі пачуццямі. Звярніце ўвагу на тое, што вы адчуваеце. Гэта могуць быць розныя пахі, пачуццё холаду, цеплыні, ці нават адчуванне голаду ў страўніку. Паназірайце за гэтымі пачуццямі. Адзначце свае думкі наконт іх. Вельмі добра. Вы малайцы. Мы раім выконваць гэтую практыку на працягу 10-15 хвілін. Вы можаце пачаць слухаць запіс спачатку ці паспрабаваць выканаць практыкаванне самастойна. Пасля практыкі падзякуйце сабе за клопат і працягвайце свой дзень. Дзякуй, што даслухалі да канца. Аўтарка тэксту Дар'я, карэктарка Люба, прадусер Уладзь, голас Даша. Калі вы хочаце падтрымаць Забізяпу, пераходзьце, калі ласка, па спасылках у апісанні. Там ёсць наш Інстаграм, Твіттер, Патрыён і іншыя рэсурсы. Да сустрэчы!